Вітаю ўсіх, хто імкнецца болей даведацца пра тое, што нас чакае. Навіны з будучыні прадстаўлю я, Вольга Старасціна. Без всякого вранья. Як чыноўнікі развялі Лукашэнку. Ну зачем врать? Паляцяць галовы, ці іх першы праглыне падман. Первый шаг к созданию белорусского YouTube. Колькі лукашысты заробяць на сваім Ютубе. Это не YouTube. Это не Facebook, не Instagram, ни какая-то другая платформа. Распавядзем падрабязней пра гэтую ніякую платформу. Свет набліжаецца да квантавага інтэрнэту. Гэта патэнцыяльна дасць нам магчымасць шыфраваць. Інсульт у эпоху тэхналогіяў. Робот, атрымлівае каманду падымаць руку. Як будзем харчавацца ў будучыні? Калі есці іх з заплюшчанымі вачыма, вы нават не зразумееце, што гэта цвыркун. У Паднябеснай паўстае яшчэ адна вялікая кітайская сцяна. Гэтая зялёная энергія будзе перадавацца на сотні кіламетраў. Сонца свеціць не толькі для загару. Эканомлю грошы. Ужо 10 дзён, як дзея так званы беларускі YouTube. Можна рабіць высновы. Беларусь кінула выклік найбуйнейшай у свеце відэаплатформе YouTube. Чыноўнікі пра гэткае дасягненне спачатку пахваліліся перад Лукашэнкам. Мы бы хотели рассказать о реализации значимых общественно-политических проектов. А пасля перад беларусамі. Это такой первый шаг к созданию белорусского YouTube. У прызначаны дзень Ікс нам паказалі беларускі YouTube. І мы параўналі. Замежная відэаплатформа дазваляе карыстальнікам запампоўваць сваё відэа, праглядаць чужое, ацэньваць, каментаваць і дзяліцца відэа. У айчыннай жа можна глядзець толькі тое, што стварылі прапагандысты. У Ютубе аўтары могуць зарабляць на рэкламе, падпісках і ахвяраваннях ад гледачоў. На абедзвюх платформах магчымыя жывыя трансляцыі, але калі мы заходзілі на беларускую старонку, гэтая функцыя не працавала. І яшчэ важнае адрозненне. YouTube надзвычай прыбытковая відэаплатформа. Толькі на рэкламе ён зарабляе 30 мільярдаў долараў на год. Гэта на 10 мільярдаў больш, чым даход ад усёй беларускай прамысловасці. Даходу ад беларускага YouTube увогуле няма. Затое запуск і першы год працы відэахостынгу выцягне з кішэні беларусаў амаль 2 мільёны долараў. Беларусы падман адразу зразумелі. Белорусский аналог Ютуба в итоге оказался просто сайтом, куда госсми заливают ролики про полковника. Белорусский аналог Ютуба – телевизор. Надо было сразу запускать на батька.gov. Это же забота о народе, а то еще выложит непотребство, и потом человек такой с работы придет полночи, выбирать еще будет, в итоге не выспится, производство пострадает. А так про президента посмотрел и спать. Беларусы падман чыноўнікаў зразумелі, а вось Лукашенко наўрад ці. А што яму перажываць? Не з ягонай жа кішэні 2 мільёны долараў забралі на гэтае. Спадарства, пішыце нам свае думкі, для нас гэта важна. А таксама стаўце лайкі пад нашай праграмай на YouTube. Тут ёсць такая магчымасць. Пакуль беларусы вынаходзяць YouTube, вынайдзены 20 гадоў таму, на захадзе імкліва рухаюцца наперад і працуюць над стварэннем квантавага інтэрнэту. Прычым навукоўцы з розных краінаў свету ледзь не штомесяц уражваюцца новымі дасягненнямі. Поспеху спрыяе не толькі энтузіязм навукоўцаў, але і годнае фінансаванне праектаў. Шатландскія даследнікі з універсітэту Герыёта Уота працуюць над стварэннем квантавай сеткі, якая можа зрабіць Вялікую Брытанію сусветным лідарам у квантавых тэхналогіях. Урад інвеставаў у праект 160 мільёнаў фунтаў стэрлінгаў. Мэта палепшыць кібербяспеку і абараніцца ад хакераў. Квантавы інтэрнэт лічыцца бяспечным для перадачы інфармацыі, бо любыя спробы яе перахопу ці змянення будуць заўважаныя. У тэорыі так, гэта патэнцыяльна дасць нам магчымасць шыфраваць або працаваць са звесткамі такім чынам, каб зрабіць іх недаступнымі для ўзлому. Летась глобальныя страты ад кіберзлачынства перавысілі 8 трыльёнаў долараў.
Гэта велізарная лічба, што ўключае шкоду, звязаную з крадзяжом звестак, махлярствам, зніжэннем прадукцыйнасці, а таксама выдаткамі, звязанымі з аднаўленнем пасля атак. Прагназуецца, што сёлета страты ад кіберзлачынства сягнуць 9,5 трыльёнаў долараў. У Паднябеснай паўстае яшчэ адна вялікая кітайская сцяна. Яе мэта не абаронная. Велізарная сцяна сонечных панеляў мае вырабляць чыстую энергію. Сонечная электрастанцыя, што паўстае ў пустыні Кубуці, будзе мець працягласць 400 кіламетраў, сярэднюю шырынёю каля 5 кіламетраў. Яе магутнасць разлічаная на забеспячэнне энергіі больш за 300 000 чалавек штогод. Гэтая зялёная энергія будзе перадавацца на сотні кіламетраў праз лініі звышвысокага напружання на 800 і 1000 кілаватаў. Сонечныя панелі таксама служаць першую лінію абароны ад пяскоў пустыні. Акрамя таго, яны размешчаны на такой вышыні, каб пад імі маглі пасвіцца жывёліны. Сонечныя панелі зніжаюць выпарэнне грунтавых водаў на 20-30%, забяспечваюць абарону ад ветру і цень, што спрыяе росту раслінаў. Калі дзяржава зарабляе на сонечнай энергіі, то чаму гэтага не рабіць людзям? Зарабляць ці, прынамсі, эканоміць на электрычнасці. У Нямецчыне жыхары пачалі ставіць сонечныя панелі на балконах. Сонца на гаўбцы Катарыны Мюллер не толькі спрыяе росту раслінаў, але і забяспечвае ейную кватэру электраэнергіяй. Попыт на гаўбцовыя сонечныя панелі ў Нямецчыне ўзнік у сувязі з ростам цэнаў на электрычнасць. Я выкарыстоўваю энергію сонца і, вядома, эканомлю грошы. Продажы панелі ў Нямецчыне сёлета ўзраслі больш як на 350%. Неўзабаве ўлады краіны маюць прыняць закон, які дазволіць усім жыхарам усталёўваць панелі без перашкодаў. Нямецчына лідаруе ў галіне сонечнай энергіі ў еўразвязе. Пасля інсульту своечасовая рэабілітацыя крытычна важная, але фізіятэрапеўтаў на ўсіх не стае. У Шатландыі на дапамогу пацыентам прыходзяць робаты. Джейка Макдоналда, які перанёс інсульт, ужо выпісалі са шпіталю. Цяпер я магу рабіць гэта самастойна, аднак левую руку ўсё яшчэ трэба трэнаваць. Сёння яна магла быць дзе заўгодна. У рэабілітацыі Джейку дапамагае рабатызаваны трэнер, які адначасова разумее, падтрымлівае і матывуе пацыента. Калі Джейк думае, я падыму левую руку, гарнітура улоўлівае гэта і перадае на камп'ютар, і робат атрымлівае каманду падымаць руку. Такім чынам робат у рэальным часе імітуе рухі Джейка. Пілотнае даследаванне, праведзенае камандай нацыянальнага рабатарыуму Вялікай Брытаніі, паказала, што сацыяльныя робаты павялічваюць жаданне пацыентаў выконваць рэабілітацыйныя практыкаванні. Траціна людзей, якія перанеслі інсульт, становяцца інвалідамі. Рэабілітацыя неабходная ім для мінімізацыі наступстваў пашкоджання мозгу. Што трэба, каб перамагаць на спаборніцтвах па плаванні? Не толькі фізічная падрыхтаванасць, але і правільны купальны касцюм. Гэты вытворцы назвалі найхутчэйшым, бо ён істотна зніжае супраціў вады, дзякуючы сваёй асаблівай воданепранікальнай паверхні. Гэта, у сваю чаргу, павялічвае хуткасць плавання. Воданепранікальнасць не дае касцюму паглынаць лішнюю ваду. Чым менш вады мы паглынаем, тым лягчэйшым робіцца касцюм і тым лягчэйшым пачуваецца спартовец у вадзе. Так, касцюм падтрымлівае маё цела. Я пачуваюся хуткай і падцягнутай. Касцюм спідаў LZR Racer, распрацаваны ў 2008 годзе пры падтрыманні амерыканскага касмічнага агенцтва НАСА, дапамог плыўцам паабіць сусветныя рэкорды, але быў забаронены міжнароднай федэрацыяй плавання, бо яго палічылі занадта эфектыўным. Новыя мадэлі дазволена выкарыстоўваць на спаборніцтвах. А ў Даніі падводзяць вынікі акцыі «Зялёны турызм», калі гасцей Капенгагену ў якасці бонусу частавалі кавай ці абедам або дарылі ім квіткі ў музей. Гэткім чынам гараджане заахвочвалі турыстаў падарожнічаць без выкарыстання аўтамабіляў, грамадскім транспартам або на ровары. Падарожжы сёння не экалагічныя. Гэта пакідае негатыўны след. Напрыклад, у GoBot бясплатна давалі човен турыстам, калі яны збіралі смецце ў вадзе. А ў кавярні Бане Гарден частавалі абедам тых, хто дапамагаў прыбіраць ваколіцы.
Гэта падобна на прыгоду. О, глядзі, я знайшоў яшчэ нешта. Падобна, што сёлетнія турысты прыклалі ўсе намаганні, каб датчане паўтарылі ўзаемавыгадную акцыю і ў наступным сезоне. А вось гледзячы па водгуках турыстаў, што наведваюць Беларусь, можа скласціся ўражанне, што ў нас ледзь не адзіная славутасць чыстенька. Поразила именно обычная, просто нормальная, я так считаю, чистота. Везде чистота и порядок. В Минске исключительно чисто. Такое відэа змяшчаюць праўладныя тэлеграм-каналы, але на прасторах інтэрнэту трапляецца і іншае. Говорят, что в Беларуси мусора нет. А видим мы тут кучу неубранного мусора. Все знают, как эти башни выглядят снаружи. Но мало кто знает, что спрятано внутри. Дарэчы, Даню, якая істотна менш за Беларусь і па плошчы, і па насельніцтве, у год наведваюць больш за 12 мільёнаў чалавек. Нашую краіну 5 мільёнаў. Самы час уладам зрабіць высновы. Хаця падобна ім і іхным гасцям усё падабаецца. Як будуць харчавацца людзі ў будучыні? Ежу багатую бялкамі, тлушчамі, клятчаткай, а таксама вітамінамі і мінераламі. Усё гэта ўтрымліваюць кузуркі. Сінгапурскі рэстаран House of Seafood дадаў сваё меню разнастайныя стравы з інсектамі пасля пастановы ўраду аб прызнанні 16 відаў вусякоў, уключаючы цвыркуноў і саранчу, бяспечнымі для спажывання чалавекам. У такіх краінах, як Таіланд, Камбоджа і Лаос, шмат пакаленняў спажываюць жамяру. Гэта частка іхнага звычайнага рацыёну. А цяпер нам трэба развіваць гэта ў Сінгапуры, бо ў нас няма гісторыі спажывання інсектаў. Салат з чорнымі палявымі цвыркунамі, сатэ з курыцы з дадатковым бялком. Як жа смакуюць абноўленыя стравы наведнікам рэстарану? Гэта падобна да смаку сушаных крэветак. Калі есці іх з заплюшчанымі вачыма, вы нават не зразумееце, што гэта цвыркун. З гледзішча смаку мяса смачнейшае, але я гатовы час ад часу каштаваць гэта, бо для мяне гэта нешта новае. Цяпер рэстаран імпартуе інсектаў з Таіланду, але ў планах уладальніка страўні стварыць уласную ферму для вырошчвання ядомых козурак праз арганічную сістэму вертыкальнага земляробства. Гэта дазволіць кантраляваць рацыён жамяры і палепшыць якасць прадукцыі. На гэтым у мяне ўсё. У будучыню вы зазіралі з Вольгай Старасцінай. Сустрэнемся праз тыдзень.